Сёння я пакажу, як мантаваць нават цяжкія праекты на не вельмі магутным жалезе або ноутбуку. Калі правільна наладзіць сістэму і праграму DaVinci, то вы зможаце працаваць нават з 4К матэрыяламі. Так, рэндэр не будзе хуткім, але будзе магчымым. І пачнем з файлаў падпампоўкі. Самі па сабе гэтыя файлы не паскараюць працу DaVinci. Але калі я мантую, у мяне адначасова можа быць загружаны Telegram для працоўнай камунікацыі, Chrome для поиску фотажоў якіх-небудзь. Магчыма Photoshop, магчыма Figma, магчыма Spotify, карацей, шмат праграм, якія патрабуюць машынныя рэсурсы. І ўсе, хто мантаваў на слабым жалезе, ведаюць, што такое вылеты праграмы і лагі з-за недахопу аператыўнай памяці. Файлы падпампоўкі не замяняюць аператыўную памяць, але частку дадзеных, якія патрэбны для хуткай працы ўсіх загружаных аплікацый, можна выгрузіць у гэтыя файлы падпампоўкі, тым самым крыху зняўшы нагрузку з аператыўнай памяці. Што нам патрэбна зрабіць, каб паглядзець, што ў нас з файламі падпампоўкі. Win плюс R. Уводзім вось гэтую каманду. Окей, сюды, сюды, сюды. Вось яно, віртуальная памяць. Сюды. Зараз у мяне стаіць аўтаматычна выбіраць аб'ём файлаў, але калі у вас увогуле слабае жалеза ці, можа, ноут, то мы можам на нейкім асобным дыску, дзе хапае памяці, выбраць, напрыклад, D, указаць памеры, і напісаць, колькі месца вы гатовыя аддаць пад гэтыя файлы падпампоўкі. Няма сэнсу пад гэта аддаваць палову вінта, вы можаце паглядзець, што прапануецца тут, зрабіце ў 2 раза болей. Галоўнае, што вы павінны памятаць, на вінце павінна хапаць месца. Вінты ўвогуле не любяць, калі яны цалкам забітыя, і ад гэтага яны працуюць крыху павольней. Таму чысціце месца, калі няма куды дзець вашыя фота, відэо і ўсё астатняе, абзаводзьцеся вось такімі штукамі, ёмныя вінчэсцеры, і дайце свайму жалезу дыхаць лёгка, наколькі гэта магчыма. Вельмі цікавы момант у DaVinci — гэта разрозненасць таймліній, разрешение таймліній. Тыя, хто працаваў у прэм'еры, ведаюць, што калі ты выпадкова мяняеш разрозненасць таймлініі, усё можа пасыпацца. Памеры, фарматы, маскі, усё прыйдзецца перазбіраць. У DaVinci разрозненасць таймлайнаў залежыць ад разрозненасці праекту. Зараз патлумачу. У нас ёсць таймлайн, вось на якім зараз ляжыць 3 гэтых файлы. Гэты таймлайн знаходзіцца ў праекце, вось у гэтым вось YouTube First. Калі я зараз пачну ствараць новыя таймлайны, налады гэтых таймлайнаў будуць выстаўлены згодна з наладамі праекту, якія захаваны вось тут. Ціснем. І вось мы бачым таймлайн Resolution. У чым плюс такога падыходу? Калі мы зараз тут наляпілі нейкіх эфектаў, наляпілі кучу відэа, калі мы перайдзем і бахнем тут 4К, у нас мяняецца таймлайн усяго праекта на 4К, і тут нічога не едзе. То бок усе памеры падганяюцца под таймлайн Resolution праекта. І з гэтага вытекае маленькі лайфхак. Калі нам патрэбна змантаваць нешта ў 4К, але не вывозіць наш стары Asus 4К нават блізка, вы можаце мантаваць у невялікай разрозненасці, а перад фінальным рэндэрам перайсці на больш высокую і рэндэрыць ужо ў тым памеры, якія вам патрэбны для публікацыі. Галоўнае, што трэба памятаць пры такім падыходзе, што пры змене разрозненасці таймлайну Fusion кампазіцыі і Magic Mask крыху зляцяць і будуць патрабаваць дадатковых дзеянняў. Калі будзе цікава, у будучыні таксама магу расказаць. Пераходзім далей. Мы дайшлі да самага цікавага — проксі і аптымізаваныя файлы. Што такое ўвогуле проксі? Гэта асобныя копіі файлаў, палегчаныя копіі файлаў, якія створаны на аснове зыходных файлаў. Звычайна ў меншай разрозненасці і ў іншым кодэку. Проксі вельмі складана пераацаніць, і гэта будзе вашым асноўным інструментам у палягчэнні працы на слабым жалезе. Нават калі у вас магутнае жалеза, я таксама выкарыстоўваю бы проксі, таму што ўсю гэтую магутнасць вы можаце перакінуць, напрыклад, на эфекты ці складаную колеракарэкцыю. Давайте паглядзім, як гэта працуе. Вось у нас ёсць 3 файлы. Яны дастаткова шмат весяць, яны ўсе ў 4К, і мантаваць іх будзе вельмі нязручна, таму што шмат фрызоў. Што мы робім? Па-першае, мы ідзем у налады праекту Proxy Generation Location. Гэта месца, куды будуць стварацца проксі. Яны не патрабуюць вельмі шмат месцу, але на 100 гігабайтным праекце гігабайт 10 пад проксі вам трэба будзе аддаць. Таксама тут можна пабачыць кэш файл location, гэта нам таксама будзе патрэбна, але крыху пазней. Окей, мы паглядзелі, дзе ў нас ёсць свабоднае месца, туды кідаем проксі, выдзяляем тыя файлы, якім неабходна стварыць проксі, правая кнопка мышы, проксі медиа, generate проксі медиа. І ўсё, чакаем, пакуль стварацца проксі. Нашы проксі стварыліся. Як цяпер з імі працаваць? Вось тут, над плейбэкам, у нас ёсць такая налада. Disable, Prefer і Prefer. Як можна зразумець, мы выбіраем Prefer Proxy. То бок інфармацыя на плейбэк зараз будзе падгружацца менавіта ўжо з палегчанай копіі файлаў. І вы можаце звярнуць увагу, што ніводнага фрыза ўжо няма. Галоўны цукар, які нам насыпалі вытворцы гэтай прылады, тое, што вам не трэба, як у прэм'еры, пераключацца з проксі на арыгі перад рэндэрам. Blackmagic усё зрабілі за нас, і рэндэр будзе нават пры уключаных вось тут вот проксі, рэндэр будзе рабіцца з арыгінальных файлаў. У DaVinci таксама ёсць асобная налада, якая завецца Optimized Media, знаходзіцца вось тут.
І гэта амаль тыя ж самыя проксі, але калі проксі ствараюцца асобнымі файламі, і вы нават можаце перайсці вось па гэтаму адрасу і уключыць гэтыя файлы. Вось яны. То Optimized Media ствараюцца недзе ўнутры DaVinci, і саміх файлаў вы не бачыце, але сэнс прыкладна той жа. Я часцей выкарыстоўваю проксі-медыа, таму што адчуваю крыху больш кантролю, але вы можаце паспрабаваць і тое, і паглядзець, як яно працуе ў вашым выпадку. Акрамя разрозненасці таймлайну, у нас яшчэ ёсць разрозненасць плейбэку. Гэта менавіта вось гэтая зона, дзе паказваецца вашае відэа. Бок зараз, калі у нас разрозненасць праекту Full HD, то і тут будзе Full HD. І калі мы працуем у праекце, напрыклад, з наладамі Full HD, а нам не патрэбная Full HD вось тут на плейбэку, таму што, напрыклад, мы не робім колеrakарэкцыю, мы не размяшчаем ніякую графіку, у нас, напрыклад, гаворачая галава ці ўвогуле нарэзка з нейкіх іншых відосаў. То і каб знізіць нагрузку яшчэ і дзякуючы плейбэку, мы можам перайсці вось сюды. Timeline Playback Resolution, Full, Half, Quarter. І паніжайце настолькі, наколькі вам гэтае патрэбна. Калі вы панізіце на столькі, вось тут, напрыклад, з колерам і цянямі было б уже немагчыма працаваць. Але калі б мне было патрэбна нарэзаць толькі, напрыклад, 5 кавалкаў лесу, я бы абавязкова карыстаўся яшчэ і гэтай функцыі. Ад таго, як у вашай сістэме размешчана праграмнае забеспячэнне, таксама крыху залежыць хуткасць узаемадзеяння праграм паміж адна адной і паміж праграмамі і жалезам. Я ўжо узгадываў, што вінты не трэба атрымаць поўнасцю забітымі, яны гэта не вельмі любяць, і ў залежнасці ад вашага асабістага сеттингу размясціць праграмы, праекты, сістэму, файлы, проксі і ўсё астатняе таксама можна па-рознаму. Напрыклад, у мяне два невялікіх, але хуткіх SSD-шніка. На адным з гэтых SSD-шнікаў праграма і сістэма, на другом праекты файлы праектаў, проксі і кэш. У мяне гэта апраўдана хуткасцю SSD-шнікаў, у мяне гэта апраўдана маім асабістым флоу працы, але ў кожнага можа быць свой падыход. Каб даведацца, як лепей зрабіць менавіта ў вашым выпадку, я падрыхтаваў для вас промпт для чату GPT. Як гэта працуе? Вось тут у нас складзены з двух паведамленняў. Капіруем першую частку, вставляем у чат GPT. Вось тут у нас ёсць палі, якія вам неабходна запоўніць. Напрыклад, Win 10, аператыўнай памяці, напрыклад, 16 ГБ, напрыклад, так. А вось тут напішыце то, якія у вас стаяць вінты. Напрыклад, потым не змясцілася ў одно паведамленне, таму забіраем яшчэ і вось гэты вось кавалачак. Таксама яго заносім сюды і дасылаем чату. Вы атрымаеце разгорнуты адказ на тэму таго, як размяшчаць праграмы і сістэмы, дзе захоўваць кэш, як рабіць экспарт і гэтак далей. Таксама тут будзе кароткі аналіз прадукцыйнасці сістэмы, першыя крокі па апгрэйдзе. Карацей, вы атрымаеце такую прафесійную кансультацыю, і гэта павінна працаваць нават без аплаты, таму што нават для бясплатных юзераў ёсць нейкая колькасць генерацыі. Для гэтага вам хопіць дакладна. Наступны крок дапаможа тым, у каго хапае вольнага месца на вінчэсцеры. Так, напрыклад, у нас ёсць 3 нейкіх відоса. Мы нават адключым зараз проксі, каб гэта было больш наглядна. Ось у нас есть 3 важкіх відосы, вось яны ўжо пачалі фрызіць. Калі мы ментуем вялікае відэа, мы можам вяртацца ў адно і тое ж месца па 1000 разоў, каб паправіць нейкі пераход, нешта недзе падвінуць і гэтак далей. І кожны раз сістэма павінна аблічваць тое, што вы бачыце на сваім плейбэку. Але мы можам уключыць рендер кэш. І уся інфармацыя, якая ўжо была аблічана, застанецца ў гэтым рэндеры кэшу, пакуль вы не ўнясеце на гэты кавалачак нейкія змены. Важна разумець, што для рэндера кэшу патрэбна вельмі шмат месца. То нам патрэбна для гэтага зрабіць. Мы пераходзім у плейбэк, рэндер кэш, смарт. Зараз мы бачым, тут з'явілася вось такая чырвоная палоска, якая змяняецца на сінюю. Усё, мы бачым, што ў нас проксі адключаны, але фразоў ніякіх няма, і нават грэйн, які вось я тут дадаў, які дастаткова важкі эфект, ніяк не фрызіць. Мы паклацалі, вось я зараз паклацаў, уключыў, гэта змены. І вось мы бачым нават, што ноды адна сіняя, адна чырвоная, но гэта зараз не так важна. Мы пераходзім зноў сюды, бачым, што палоска зноў стала чырвонай, і паступова, пакуль мы працуем над чым-небудзь іншым, пакуль сістэма свабодна, яна будзе аблічваць кожны вось гэты вось кавалачак для таго, каб вам было зручна працаваць. Рэндер эфектаў дастаткова разумная прылада. Вы можете пабачыць зараз, што на 2 кавалках у нас ёсць рэндер, а тут няма. Таму што у нас няма тут ніякіх эфектаў. І калі ён бачыць, што відэо ляжыць сырым, то ён яго не будзе чапаць. Але калі мы дададзім, напрыклад, блюр, усё, яно паехала аблічваць. Але вы павінны памятаць, што гэта будзе шмат важыць. Каб паглядзець, колькі месца займае ваш кэш, вы можете перайсці вось сюды і паглядзець Manage Render Cache. У мяне зараз тут усё чыста, але па кожнаму з праектаў у вас тут будзе напісана, колькі месца займае кэш. І напрыканцы пакажу вам маленечкі лайфхак, які можа дапамочь вам выкарыстоўваць нейкія цяжкія эфекты
якія звычайна ваш камп'ютар не вывозіць. Ёсць такі складаны эфект Smooth Cut. У прэм'еры вы можаце ведаць яго пад назвай монтаж морфа. Калі коротка, ён намагаецца зрабіць так, каб не было бачна гэтай злепкі. То бок даляпіць вашыя відэа так, каб змена шота была больш павольнай. І гэта патрабуе вельмі шмат рэсурсаў. Можна пабачыць, што на гэтым пераходзе відэа фрызіць. Калі вам вельмі хочацца выкарыстаць нешта цяжкое, вы можаце рэндерыць наўпрост у таймлайну. Што мы робім? Падразаем вось так, падразаем вось так, то бок мы маем кавалачак, на якім знаходзіцца гэты цяжкі эфект. Спачатку робім New Compound Clip. Гэта такі кантэйнер, у які запіхнулася ўсё тое, што тут было абрана зараз. То бок мы ўсё тое ж самае, ўсё лагае так жа, але ўжо сабрана ў адзін вось такі вось кавалачак. І потым мы таксама правай клавішай мышы Render in Place. Абіраем тут налады. Тут налад вельмі шмат, калі-небудзь пра них таксама можам паразмаўляць, але зараз зробім усё проста, MP4, рендер. Выбіраем месца, куды рэндерыць. І менавіта на таймлайну яно зараз адрэндерылася, і вы можаце пабачыць, як яно будзе выглядаць. Всё, ніякіх фразоў, эфект працуе. Канешне, тут гэта трэба зрабіць больш акуратна, але тут я паказваю, як вы можаце палегчыць сабе жыццё, калі у вас не вельмі магутнае жалеза, але вельмі магутныя амбіцыі. Зараз на экране вы бачыце агульную памятку, як арганізаваць монтаж на слабым камп'ютары. Я спадзяюся, гэтае відэа было вам карысным. Калі у вас ёсць нейкія пытанні па таму, што вы сёння пачулі, ці нейкія іншыя пытанні па DaVinci, задавайце ў каментах, з задавальненнем адкажу. Мантуйце з кайфам. Да пабачэння.